Вільні я ще реагую на самоліти. Може бути, гэты чемоданчик якраз і ёсць такая пазнака майго психалагічнага стану. Ты хлопчык, ты не павінен плакаць, там все такое. І наўрад ці ты гэта ўставіш у эфір. Абяцаю ўсім, у Літве мікрахвалёўку, пакуль Пуцін не здохне, купляць не буду. Вітаю, з вами Кацярына, а сённяшні выпуск праваабарончага падкаста «Вясна прыйдзе» прысвечаны вайне. Не, не так. Дакладней, ён прысвечаны чалавеку пасля вайны. 24 лютага пачалася паўнамаштабная ваенная агрэсія, і расійскія войскі ўвайшлі ў тым ліку і ў Чарнігаў, дзе жыў праваабаронца «Вясны» Ігар Казмірчак. Больш за месяц ён правёў у такіх умовах, потым яму ўдалося выехаць. І я з ім паразмаўляла тройчы на працягу года. Нашы размовы з Ігарам запісаны адразу пасля яго выезду з Чарнігаўшчыны ў бяспечную Вільню, потым праз 3 месяцы пасля гэтага і амаль праз год. Як мяняюцца ўспаміны пра вайну, як працуе памяць і псіхіка, як змяняецца практыка і, галоўнае, як гэта ўсё мяняецца з часам. Пра гэта наш сённяшні выпуск падкаста. Ігар Казмірчак – праваабаронца «Вясны» з Оршы. 1 лістапада 2021 года Ігар з'ехаў з Беларусі ў Чарнігаў. Дакладней, ён там спачатку апынуўся, а потым, калі зразумеў, што не вернецца на радзіму з-за рэпрэсій, пачаў абжывацца ў Чарнігаве. Пачаў ужо планаваць адкрыццё свайго бізнеса, адкрыццё беларускага офіса ў Чарнігаве. Па беларускаму офісу, то есть ён ужо быў усё гатова, трэба было проста схадзіць, забраць ключы. Ну і неяк так, там жа, знаеце, з 16 лютага, калі Байден першы раз выступіў, сказаў, што от сёння ноччу магчыма атака рускіх на Украіну. Ось з гэтага моманта неяк так пашло, што ўжо цяжка было з людзьмі дамовіцца, сустрэцца, таму, ну неяк так я і не забраў гэтыя ключы, от так офісы не быў адчынены беларускія, хаця ўжо ўсё было гатова. За тыдзень да вайны я ўжо знайшоў памяшканне для крамы, якую хацеў адчыніць. Ну і гэтак далей. Правда, потым у двор гэтай крамы снаряд прыляцеў, усё павыбівала там. От. Ну, затое дамову не заключыў, грошы не заплаціў, гэта выратавала трохі. Від на жыхарства планаваў зрабіць і всё такое. То есть где-то з лістапада, з 1 лістапада я перасёк мяжу ва Украіну, і калі я сюды прыехаў, 1-га, напэўна, красавіка, 4 месяцы атрымліваецца. Калі правильно подлічыў. Вось такая гісторыя. Ну а потым наступіла 24 лютага. У Чарнігаве Ігар прабыў каля месяца. І я нагадаю, што горад моцна абстрэльвалі, туды зайшлі расійскія танкі. І з гэтым звязаны і страхі Ігара. Адзін з іх – гул самалёта. Ён захаваўся і адразу пасля выезду з Украіны. Калі чуеш гул самалёта, там некалькі момантаў. Па-першае, калі ты чуеш яго злева, то хутчэй за ўсё яго злева няма. Ён ужо звышгукавы, і таму гук ты чуеш толькі праз некаторы час. От. І дзе ён у гэты момант, ты зразумець не можаш. А самае галоўнае, што ён можа кінуць бомбу куды заўгодна, і ты ніяк не пралічыш. У Вільні я яшчэ рэагую на самалёты. Я адчыняю вакно на праветрыванне, я чую самалёт, мне хочацца яго закрыць. І я прымушаю сябе не рабіць гэтага. Я прымушаю сябе слухаць самалёты. Ці адпусціў гэты страх Ігара праз 3 месяцы пасля вайны? Не, зараз гэта прашло. У мяне прямо над домам лятаюць самалёты і ўжо нармальна рэагую на іх. То есть паступова гэта праходзіць. Былі, ну, ўсё ж мне давялося адзін раз звяртацца да псіхолага, калі накрыла моцна, і там ужо было складана самому справіцца. Самому даводзіцца рабіць некаторыя практыкаванні і гэтак далей. Тут шмат всяго было зроблена для таго, каб пазбавіцца ад гэтых страхаў. А якія практыкаванні псіхалагічныя, кшталту? Да, пачынаючы ад квадратнага дыхання ў час атакі панічнай, заканчваючы тым, што важна знайсці сабе нейкі новы занятак, бо тут нават не толькі праблема вайны, пераехаўшы ў іншы горад, усё ж такі ты не маеш дастатковай колькасці сацыяльнага асяроддзя, дастатковай колькасці сяброў, родзічаў, знаёмых, аднакласнікаў і таму падобнае. І можна злавіць сябе альбо на думцы, наколькі ты самотны,
альбо на тым, што табе проста калі-небудзь не маеш чым заняцца. А калі не маеш чым заняцца, вельмі просты метад это пайці пабухаць, пайці пажыраць, што, канешне, вельмі шкодна потым адбіваецца на арганізме. Лепш шукаць сабе нейкі занятак. От я зараз на дзіва ніколі так актыўна, як тут не падарожнічаў. От зараз у нас кампанія сабралася калегаў, которые кожныя выходныя стараюцца куды-небудзь выехаць у падарожжа, пры гэтым не размаўляць пра працу, не размаўляць пра катаванні, пра збіццё людзей, пра рышты, суткі і ўвогуле не абмяркоўваць нічога, што звязана з работай. На жаль, у нас і работа такая дастаткова траўматычная. От, а проста назіраць за прыродай, назіраць за замкамі, якіх, на шчасце, ў Літве трохі захавалася. Тут камуністы пазней прыйшлі, не паспелі разбурыць. Гэта дапамагае. От, любое хобі будзе дапамагаць у гэтым плане. А што наконт навінаў пра Украіну? Я стараюся сябе абмяжоўваць яшчэ ад навінаў. То есть чытаць я чытаю, але калі ўжо я бачу відэа нейкае, нават калі яно не жорсткае, нават калі яно там без 18+, але гэта нейкія выбухі, альбо нейкія гісторыі людзей, якія яны эмацыйна расказваюць, я адключаю. От, ну, мне было, што мне даслалі відэа, паглядзі, от гэта пра Чарнігаў, і там я пачаў глядзець і змог даглядзець толькі да таго моманта, пакуль жанчына, якая давала, та распавядала карэспандэнту пра сітуацыю, пакуль яна не заплакала. Калі пабачыў слёзы, я адключыў відэа, бо іначай мяне б магло эмацыйны стан непрыемны ўвесці. То есть, ну, все, канешне, хорошо зараз, да, у параўнанні з тым, што было ў Чарнігаве адразу пасля выезда з Украіны. Але все одно то сябе трэба кантраляваць, сябе трэба не дапускаць сябе да звыш эмацыйнага стану, который можа выбіць з рабочага рытму. Так што большасць відосаў я ўсё ж такі не праглядаю. А вось наша размова з Ігарам праз год пасля пачатку паўнамаштабнай вайны. Калі казаць зараз, то ў мяне, напэўна, ўжо і няма ўвогуле ніякай псіхалагічнай рэакцыі на вайну. Адзінае, што я ўсё яшчэ не гляджу ні фотаздымкі, ні відэа з месцаў, дзе гінулі людзі. Сёння я за сабой заўважаю, што я мала часу гэта гляджу. То есть, калі яно раптам там нават і патрапіць у выніку, я от учора мне патрапіла фотаздымак, дзе была сфоткана рука дзяўчынкі, загінулай пад завалами пасля бамбёжкі. Я яго проста праматаў. Я прачытаў тэкст, і каб не бачыць фотаздымкі, здымак я прагарну на наступнае паведамленне. То есть гэта ўсё яшчэ ёсць вось такое непрыняцце гэтай інфармацыі, што яе проста не хочацца прымаць. І гэта і свядома, і напэўна і падсвядома таксама прысутнічае. Але можа быць, калі мне ўсё ж такі прымусіць мне паглядзець там нейкія фотаздымкі забітых людзей альбо разбурэнняў чарнігаўскіх, можа быць, яно і нахлыне нешта. Але ўлічу тое, што я пазбягаю гэтага, то напэўна, таму дастаткова някепска сябе псіхалагічна зараз адчуваю. Ігар узгадвае псіхалагічную дапамогу. Цяпер, праз год пасля пачатку паўнамаштабнай вайны, вось як Ігар асэнсоўвае гэта. Для савецкага і нават постсавецкага мужчына, у якога мачызм выхоўвалі, да, ты хлопчык, ты не павінен плакаць, там ўсё такое, для яго звяртацца да псіхолага, гэта ж паказчык слабасці. Я сам звярнуўся да псіхолага пасля вайны адзін раз, калі я адчуваў, што мне зараз вот капец будзе, да. Толькі ў самым вымушаным моманце я звярнуўся да псіхолага, пры тым, што мне насамрэч было б лепш прайсці там пэўны курс. Я разумею, але от за пэўнага, напэўна, таксама выхавання мачызма, да, я таксама не звяртаўся да спецыялістаў. І я нават сёння, вот, працуючы праваабаронцам, калі да мяне звяртаюцца, ну, мы іх называем кліентамі, да, калі людзі звяртаюцца, які пацярпелі ад рэпрэсій, у мяне першая парада, ребята, да псіхолага, а потым вот падумайце, як вам далей жыць. Сапожнік без сапог. Да, да, да. Ну, разумееш, ну, мне все одно, ну, я не хачу звертацца да псіхолага, да, есть гэты бар'ер, но я пасля таго аднаго зварота да псіхолага, я разумею, наколькі гэта неабходна, і хоць, можа быць, сам я і не звярнуся, пакуль зноў капец не наступіць, да, але все іншым-то я разумею, што гэта просто неабходная рэч. Насамрэч, да псіхолага трэба звертацца.
Давайте цяпер разбавім абстаноўку і пагаворым пра жарты. Відаць, гэта спосаб пераадолець жудасную рэчаіснасць. Упершыню Ігар узгадвае жарты, калі распавядаў пра той момант, як ён выязджаў з Чарнігаўшчыны разам з іншымі людзьмі. Як яны сябе паводзілі падчас бежанства? Людзі ехалі з дзецьмі, на аўтобусе было некалькі падлеткаў, некалькі старых. Спрабую стрымацца, нават жартаваць неяк так. Такія пуставатыя жарты ўзроўня дзіцячых такіх узроўняў, але ў гэтай сітуацыі яны ўспрымаюцца як там найлепшы стэндап у свеце, да. А потым праз 3 месяцы пасля прыезду ў Вільню Ігар і сам знайшоў свой уласны жарт пра вайну. Мяне умаляюць не купляць мікрахвалёўку дамой. Таму што перад вайной ва ўкраіне я за 2 тыдні прыблізна купіў мікрахвалёўку і больш за ўсё перажываў, што от яна там засталася ў Чарнігаве, прапрацаваўшы толькі 1 месяц. Ну, з гэтага з'явіўся жарт, што значыцца вайна пачалася менавіта таму, што я купіў мікрахвалёўку. Абяцаю ўсім, у Літве мікрахвалёўку, пакуль Пуцін не здохне, купляць не буду. каб не было падставаў для вайны. А што праз год? Ці ты набыў мікрахвалёўку? Яна ёсць на арэнднай кватэры. Не. Вот што мікрахвалёўку я не набываю. Рэчы я набываю толькі самыя неабходныя. Вопратку, там абутак я набываю. Да, за мікрахвалёўкай гэта своеасаблівы мем, і я яе так і не купіў. У мяне, у прынцыпе, у кватэры... Я купіў рондаль вялікі, мне не хапала. Но гэта дробязь, якую можна спакойна пад пахі ўзяць і перавесці. А што ж я яшчэ купіў для кватэры? А вот, напэўна, і ўсё. Да, слухай, вот я толькі 1 рондаль купіў. У Чарнігаве я больш абжываўся. Там была і патэльня, там быў і рондаль, па-моему, і была мікрахвалёўка, і я нешта яшчэ збіраўся купляць там, а тут я гэтага ўсяго не купляю. Рэчы – гэта асобная гісторыя, і яе можна разглядаць глыбей. Але тут заасяродзімся вось на чым. Калі мы размаўлялі з Іграм праз 3 месяцы пасля вайны, быў такі смутны час. Гучала верагоднасць, што Расія можа напасці на Літву, альбо з Літвы варта будзе бегчы, бо канфлікт у Сувалкскім калідоры. І вось што тады казаў Ігар. Ну, насамрэч, да, ёсць такая верагоднасць, што тут будзе вайна. Сёння раніцай я размаўляў з медсястрой адной, которая распавядала на поўным сур'ёзе, што яна з мужам, з літоўскай медсястрой, з грамадзянкай Літвы, што яна з мужам уже купіла 2 генератары на ўсялякі выпадак, што яна закупілася гарэлкай і прадуктамі. Ну, гарэлка не для таго, каб бухаць падчас бамбардзіровак, а гарэлка ў час вайны можа стаць таварам, валютай і антысептыкам адначасова. Гэта насамрэч важны рэсурс у час вайны. Вот. Таму верагоднасць такая, канешне, ёсць. Я не скажу, што вот прям ужо рыхтуюся да вайны сам, але у мяне каля дзвярэй дома стаіць такі трывожны чамаданчык, які я не разбіраю, но гэта, я думаю, што наступствы ўсіх падзеяў, то есть і таго, што было яшчэ ў Варшаве, калі ты разумееш, што ў 6:20 да цябе прыйдуць у любы дзень. І наступствы таго, што было ва Ўкраіне, калі ў чаканні эвакуацыі усе рэчы былі ўжо загадзя складзены. Думаю, што гэта прывычка яшчэ дастаткова доўга будзе. Пытанне пра трывожны чамаданчык я задала Ігару і праз год пасля пачатку паўнамаштабнай вайны. Дагэтуль чамаданчык стаіць ці не? Слухай, ты цікавыя пытанні вельмі задаеш. Псіхалагічны момант такі, да, што я прыехаў, калі засіліўся тут у Вільні ўжо на новае месца жыхарства, я паклаў рэчы так, каб іх можна было імгненна забраць. І вот зараз толькі з тваім пытаннем я разумею, што да, сам чамаданчык гэты да гэтае пары стаіць, але я пачаў даставаць адтуль рэчы. Там ёсць шмат такіх, скажам, зіма прыйшла, і я пальчаткі адтуль дастаў. Да? Калі б я чакаў, што от-вот нешта можа ляснуць, то пальчаткі ўсё адно ляжалі б там. Я там нейкую вопратку адтуль ўжо даставаў, нейкія паперы адтуль даставаў. І пры гэтым я іх не складаю назад, я іх кладу па кватэры там, дзе... Ну, то есть я абжываюся. Але пры гэтым год прайшоў спачатку вайны,
чемоданчик стоіць і далёка не ўсе рэчы я адтуль забраў. То есть неяк паступова ён, можа быць, гэты чемоданчык якраз і ёсць такая пазнака майго псіхалагічнага стану. Што ўсё ж такі ён яшчэ ёсць, але ён ужо паступова тае, таму што там ўсё менш і менш становіцца рэчаў такіх страшна неабходных. Там ужо няма запаса гігіенічных сродкаў там. То есть у мяне цяпер я карыстаюся толькі адной зубной шчоткай, і раней у мяне была адна зубная шчотка, якой я карыстаюся, другая, якая ляжыць у чемаданчыку. А цяпер ад рэчаў да таго, што па-за межамі бытавога. Разам з Ігарам праз год пасля яго ад'езду з Украіны. Я пачаў, заўважыў за сабой, што я пачаў кладаць сродкі ўсё ж такі хутчэй у самога сябе, а не ў рэчы вакол сябе. Вось гэта можа быць вынік наступства вайны. Я, скажам, хадзіў у спортзалі ў некаторы час. У летні перыяд там зручней было проста, зімой не надта зручна. Я, скажам, сеў на дарагую дыету, якая там выцягвае трохі сродкаў, бо спецыфічная ежа. Я укладаюся ў падарожжы, я там некаторы час падцягваю англійскую мову і таму падобнае. Да, слухай, я стаў такім хутчэй інтравертам, напэўна. Да, то есть я больш унутры неяк спрабую унутр сябе укладаць, чым у знешнія рэчы. От гэта можа быць наступства вайны. Я, скажам, калі жыў у Беларусі, я толькі гіпатэтычна мог думаць, што я магу калі-небудзь стаць бацькам. Пасля вайны, я калі выязджаў з вайны, я быў з жорсткім адчуваннем ужо, што насамрэч дзеці патрэбны ў сям'і. Да, чаму? Вось гэта таксама вынікла. Ну, я ў сэнсе, я адразу падумала, як ты сказаў, што ты скажаш наадварот. Што ты пасля вайны, в эміграцыі зразумеў, што бацькоўства гэта незручна. Не. Падчас вайны ў чалавека ўключаюцца, падчас любога выжывання, напэўна, но вайна ў маім выпадку, там ўключаюцца прыродныя механізмы, которые закладзеныя ў нас от эвалюцыяй. Да. І наўрад ці ты гэта ўставіш у эфір, ну калі трэба будзе, то калі ласка, но я думаю, што табе рэдактура не дазволіць. Я сама сабе рэдактар, конечно. Хараша. Падчас вайны ў мяне першы тыдзень вайны было такое сабе адчуванне незразумелае, да? Приблизно праз тыдзень у мяне, ну, выбачаюся, но такая эрекция была кожны дзень. Хутчэй за ўсё ўключаюцца вось тыя механізмы, што трэба размнажэння, трэба выканаць асноўны інстынкт. А мне падаецца, што магчыма гэта на адреналіне, я не спецыяліст, можа яно так уплывае. Можа быць і так, но гэта не адмяняе таго, што арганізм патрабуе рэалізацыі асноўнага інстынкта, да? І от выязджаючы адтуль, я разумеў, што а чаго мне ў жыцці не хапае, да? Я, здаецца, у прынцыпе, ну, такі дастаткова шчаслівы чалавек, у мяне харошая там любімая прынамсі работа, у мяне шмат свабоды, там я магу дазваляць сабе развівацца і таму падобнае, тое, што многія насамрэч не могуць сабе дазволіць. То есть, ну, я сапраўды неяк маё жыццё арганізавана так, што я лепшым там сярэднестатыстычны чалавек па вось гэтых вот паказчыках унутранай утульнасці. Але вот калі думаў, а чаго ж мне не хапае, вот да мяне пасля вайны пачало даходзіць, а мне ж няма ні сям'і, ні дзяцей, а вот это вот. Вот вайна чамусьці натхніла, што гэта патрэбна. Што дзеці патрэбныя. А вось як спрацавала пераасэнсаванне нормы, калі Ігар толькі-толькі выехаў з Чарнігаўшчыны і зрабіў прыпынак на захадзе Украіны, месцы, дзе ўсё было, скажам так, больш-менш спакойна ў параўнанні. Пытанне аб норме. Што такое норма, як яна ўспрымаецца? Вось як Ігар пераказваў свае свежыя ўспаміны адразу па прыездзе ў Вільню. І псіхалагічна там, ну, знаходзішся там і гледзячы па баках, ты ж разумееш, што ўсе астатнія таксама так жывуць. Схадзіць з раніцы набраць ведро вады ў раку, ну, так все робяць, значыцца, гэта норма. Вельмі праз доўгі час у мяне да мозга пачало даходзіць, што не, гэта не норма. Гэта вось тут норма. Калі працуюць кавярні, працуюць банкаматы, ездзяць аўтобусы, там... Тое, што звычайна нам успрымаецца сапраўды як норма, пасля вайны гэта становіцца дзіўным. Я прыехаў у Вінніцу падчас эвакуацыі, там казаліся мае знаёмыя, якія запрасілі да сябе, я быў здзіўлены, калі яны прынеслі піцу. Аказваецца, існуе застаўка піцы от, у Вінніцы падчас вайны. Найбольш мяне
выбіла з каляіны, калі я пабачыў трактар на полі, таксама дзе-то ў Вінніцкай вобласці. Чым далей ад Чернігава мы ад'язджалі, тым больш спакойна станавілася, тым менш слядоў вайны было. А тут не проста слядоў вайны няма ўжо шмат-шмат-шмат кіламетраў, а яшчэ і трактар працуе. Пад Чарнігавам трактары ў гэтым годзе працаваць не змогуць ўвогуле. Нават пры тым, што рускія ўжо сышлі з Чарнігаўскай вобласці ў асноўным, але на палях засталося шмат неразарваных ракетаў. Яны тырчаць так хвастамі металічнымі гэтымі, як не знаю, як непрыбраная кукуруза, да? І першым туды запускаць трактара, это трэба будзе прыбіраць, размініраваць, а велізарнейшая колькасць мінаў, супрацьтанкавых, супрацьпехотных, які таксама так проста не размініруюцца за кароткі час. А тут вот трактар едзе сабе пыліць, дыр-дыркае. Пабачыўшы яго, вот пачалося ніфіга сабе, а як так? Гэта ўвогуле магчыма? Я тысячы трактароў бачыў за сваё жыццё, но у гэты раз у мяне проста пачаў ламацца мозг, і ён пачаў згадваць, што гэта норма, і што менавіта так і павінна быць, і толькі пасля гэтага пачало даходзіць, што гэта там не норма, што вада з ракі не норма, што падзаряджаць мабільнік там ад сонечнай батарэі гэта не норма, да? Што ўвогуле бамбёжкі гарадоў гэта не норма. Вот можа быць, праз некалькі дзён знаходзішся ўжо тут, да мяне і дойдзе, што гэта было небяспечна. Знаходзішся там, ты не разумееш усё і небяспекі, усяго ўзроўня катастрофы, якая адбываецца. Яна становіцца нормай. Мы ўвесь час кажам, што Ігар выехаў з Чарнігаўшчыны. У пачатку падкаста я ўзгадала, што выехаў ён прыкладна праз месяц пасля пачатку паўнамаштабнай вайны. І гэта я зрабіла адмыслова. Як працуе памяць? І тут я прапаную зрабіць цэлае кола часу. Праз год пасля вайны я нагадала Ігару вось што. Я хачу табе ўключыць кавалак з размовы, якая была, як ты толькі выехаў, і на там 35 секунд. Вот я табе яго включу, а ты прокаментуеш, добра? По-моему, мы выехалі на 34-й дзень вайны. Даты я вот не ўзгадаю, таму што ўжо, ну, гэта ўсё блытаецца. Я часта не памятаў нават унутры Чарнігава, не памятаў даты, проста гаварылі там на 7-й дзень вайны, на 14-й. Але шмат дзён яны былі вельмі падобныя адзін на аднаго, таму яны таксама вот крышачку памяць сцірае. Я думаю, што праз год я, у меня памяць ўвогуле гэта ўсё закіне куды-небудзь у дальнюю скрыню, каб не помніць зусім усіх гэтых падзеяў. Ну, вось хороший момент, вот его вот подловила, хорошо. Ну, испытание праз год пропали. Значит, праз год я могу докладнить, на який день мы выехали. Это был все ж таки не 30-й, это был 40-й, те 42-й навод. Бо блокада Чернігава была 40 дён, и вот не у першым шэрагу мы змаглі выбрацца з Чарнігава, бо гэта была ў асноўным беларуская кампанія, і знаеце, я не магу сказаць на той момант, што украінцы там нас ненавідзілі, да, но была перасцярога, таму што насцярожанасць ва украінцаў да беларусаў была. Сам я не заўважаў, каб там нешта прям негатыўнага было, но гэта, можа быць, мне пашанцавала. Наконт памяці, да, сапраўды, но выкінуць насамрэч не атрымалася. То есть, зноў жа, я, калі б у мяне цалкам выкінуліся гэтыя ўспаміны, то у мяне б не было жадання перагортваць гэтыя фотаздымкі страшныя з вайны. Всё ж такі я іх перагортваю, значыцца, яшчэ з памяці ўсё поўнасцю не выйшла, дзе-то яно сядзіць, гэтыя страшныя ўяўленні, гэтыя страшныя ўражанні. Але псіхалагічна, калі вот параўноўваць з тым, калі вот тое інтэрв'ю пісалася, што ўсё ж такі чыста знешне мне значна лепш. Зноў жа, калі гэта ўсё дастаць вонкі, то я ўпэўне, там усплыве і этот труп танкіста згарэўшага, да, і эти бамбёжкі, эти авіяналёты, тое, што... Ну, вот это реально не хочацца ўзгадваць. Гэтага реально хочацца збегшы. А вось як яшчэ працуе памяць. Маё фінальнае пытанне ў размове з Ігарам адразу пасля яго выезду з Украіны. Что такое война?
Па-першае, гэта пахі. Гэта пах трупаў, вот, рэальна. Толькі ў некаторых момантах гэта такім шашлычны пах, да? А ў некаторых момантах гэта вот стандартны, прывычны нам пах трупа, які можна сустрэць там падчас пахаванняў, да, напрыклад. От у мяне больш за ўсё вайна цяпер асацыюецца са згарэўшым танкістам, дзе там ну проста нічога не застаецца ад чалавека, там не пазнаць яго проста-напроста. Нават чалавека ў ім цяжка пазнаць насамрэч. Это не героизм, это вот это вот, вот это вот. Кроу, вонь и говно. Потому что трупы, яны яшчэ и опражняются в некий момент. Про сход я повторила пытание. Ну, у меня есть финальное пытание. Я его первую нашу размову задала у концы, как мы с вами у годину поразмовляли. И я просто спытала, что такое война. Як ёмка можна адказаць? Ты памятаеш, як ты адказаў? Не, не памятаю. Магу уявіць прыблізна, што гэта поўная бязглуздзіца, што такое, не? А што я адказаў? Ты адказаў, што вайна гэта пахі і што танкіста ты ніколі не забудзеш. Да, вот на той момант гэта да. Што сказаць на сённяшні дзень, што такое вайна? Я, дарэчы, пахаў тых ужо, напэўна, не асабліва памятаю па шчырасці. Таму гэтае ўражанне ўжо, напэўна, яно сапраўды, ну, не зацёрлася, напэўна, кудысьці ўнутр сышло. Што на сённяшні дзень вайна гэта бязглуздзіца. Вайна гэта бязглуздзіца, і на гэтым мы і спынімся. Бязглуздзіца для тых, хто распачынае агрэсію, канешне, парушаючы права народаў на мір. Спадзяюся, такая гадавая размова і кола часу, якую мы пабудавалі разам з Ігарам Казмірчаком, былі каштоўнымі для вас. Праз год паўнамаштабная вайна ва ўкраіне і расійская агрэсія яшчэ не скончыліся. І кожны дзень людзі гінуць ці становяцца бежанцамі, а сярод іх могуць быць і беларусы. На гэтым я з вамі развітваюся, і калі вам спадабаўся наш падкаст «Вясна прыйдзе», то можаце яго падтрымаць на Патрэон. Бывайце, спадзяюся, будучыя дзеці, пра якіх так марыць Ігар, не пабачаць вайны і народзяцца ў вольнай дэмакратычнай Беларусі.